Доброй раніцы, шановнае гаспадарства. У нашай краіне заўсёды жыла традыцыя пячы. А што можа быць лепш, чым булачкі, якія пякуцца з любоўю? І з тых прадуктаў, што дала нам родная краіна. Сёння мы наведваем нашу мясцовую краму, як дабыць усё неабходнае для бабульных булачак з тварагом. Калі гаворка ідзе пра смак, мы заўсёды выбіраем роднае. Гэта не проста выбар, гэта падтрымка нашых фермераў і захаванне нашых кулінарных каранёў. Ну і вядома, яйка наша заладка. А цяпер сэрца нашай выпечкі – тварог. А для нашай начынкі яшчэ спатрэбіцца трохі ваніліну. Дрожжы – гэта наша жыццё, яны нададуць булачкам паветранасці. Соль абавязкова, бо без солі і хлеб не хлеб. Дзе ж без мукі? Без яе і булачкам не быць. Вось так, з гонарам за нашы прадукты вітаемся дадому. Зараз мы будзем гатаваць цеста для булачак. Пачынаем гатаваць, як вучыла яшчэ прабабушка. Нашы булачкі будуць не проста выпечкай, а часткай беларускай гасціннасці. Усё павінна быць дакладна і з душой. У гэты час мы гатуем начынку з тварагом. Зараз мы насыпаем дрожжы і сахар. Додаем масло, цукор и ванилин. Замест цеста гэта своеасаблівая медытацыя. У гэты момант мы ўкладваем у яго свае добрыя пажаданні. Месім доўга, каб яно стала эластычным і мяккім. Пакінем цеста на 2 гадзіны. Наше цесто ўжо падышло. Размяркоўваем яго тонкім слоем. Цяпер магія фармавання. Мы не проста робім спіралькі, мы ствараем маленькія сонейкі, якія нашы продкі пяклі на святы. Выкладваем нашыя будучыя цуды на дэка. Для прыгожай скарынкі змазваем зверху пакінутым жаўтком. Ставім нашы булачкі ў духоўку. Паглядзіце, якая прыгажосць. Хрусткая скарынка, а ўнутры мяккі тварог. Гэта смак нашага дзяцінства, смак нашых бабуль, смак Беларусі. Ешце з малаком, з гарбатай, але проста так. Бо калі гатаваць з роднымі прадуктамі і любоўю да сваёй культуры, выпечка становіцца сапраўдным шэдэўрам. Смачна есці!